Сказочки з Альтаночки. Вітаю вас, мої дороженькі! З вами знову Смешка і час казки. А почитаємо ми сьогодні з вами уривок з книги «Чародейний кришталь». Вёска Падлессе. Раней гэта была самая звычайная вёска. Але гадоў 5 таму нечакана на некаторых жыхароў вёскі навалілася хвароба – трасца. У гэты ж час з'явіліся ў Падлессе 3 новыя сям'і – перасяленцы з іншых вёскі. Некаторыя звязвалі з іх прыездам усю гэтую катавасію з невядомай хваробай. Але дакладна ніхто нічога не сцвярджаў. Трасца апанавала не ўсіх вяскоўцаў, а толькі 7 чалавек. Не любілі іх у вёсцы. То шкоды наробяць, то нешта скрадуць, словам, не было ў гэтых людзей аніякага сумлення. І трасца накінулася выключна на іх. Сярод іх была і цётка Ганна, якая за дробязі такі лямант уздымала, ажно гай гудзеў. Была ўжо глыбокая ноч, але кіроўцу Міхасю не спалася. Ён непакоіўся за невядомых дзяцей, якія нечакана з'явіліся ў вёсцы. Думкі не давалі заснуць. І Міхась выйшаў на ганак падыхаць паветрам. І раптам пабачыў, што міма яго двара рухаліся 3 постаці. 2 вышэйшыя і 1 маленькая. Гэта ж тыя дзеці, вцяміў Міхась. Дзяўчынка Светка, хлопчык Вітька і самы малы Мараш рушылі па вуліцы. А Міхась цікаваў далей. Што яны шукаюць? «Цяпер паглядзім, дзе шукаць чарадзейны крышталь», – сказаў Мараш. «Ганар нам зараз пакажа, куды ісці». Хлопчык трымаў у руцэ скрынку. Пад шкляной накрыўкай віднелася расліна – ганар. 2 невялікія лісцікі стваралі нешта накшталт пашчы, знутры утыканай маленькімі шыпамі, як зубкамі. Гэтая расліна здавалася бясшкоднай, але лёгкі ўкус ганара і немагчыма нават варухнуцца. Ганар паказваў на дом цёткі Ганны. Запаветны камень быў ужо блізка. Светка першай зайшла ў двор і пастукала ў акно цёткі Ганны. «Каго там нячысцік прынёс? Ні днём, ні ўначы спакою няма. А каб і вам не было спакою нідзе. Хто там?» Мараш, які так спадзяваўся, што хутка ўбачыць свой крышталь, пачаў адчайна стукаць маленькім кулачком у дзверы. «Адчыніце!» У хаце запалілася святло, і абураны лямант цёткі Ганны стаў падобны да свінячага віску.
Да ўсяго гэтага тлуму далучыліся вясковыя сабакі. Вітька паспяшаў спыніць сяброў. «Цішэй, цішэй, всю вёску разбудзіце, бяжым адсюль!» «Гэй, бяжыце за мной, не бойцеся!» Гэта быў Міхась. Сябрам нічога не заставалася, як кінуцца за ім следам. Запусціўшы дзяцей у хату, Міхась хуценька пасмажыў яйкі, дастаў з печы цёплую бульбу і пачаў наразаць агуркі. «Частуйцеся, калі ласка. Галодныя ж мусіць. Ну, будзем знаёмыя, мяне дзядзькам Міхасём завуць. Дык што ж, вас правяло да нас у вёску. Толькі цур не хлусіць, што заблукалі. Што вам трэба было ад цёткі Ганны?» І Мараш пачаў свой расказ. «Перш за ўсё мушу назваць сябе. Я Мараш, сын аднаго з 3 галоўных ведуноў нашай краіны Інавіі. Гэта краіна знаходзіцца зусім блізка, у суседняй прасторы. Мая прастора і ваша то аддаляюцца, то набліжаюцца адна да адной, а часам сутыкаюцца. І вось тады у кропцы сутыкнення з'яўляецца праход. Можна лёгка трапіць з аднаго сусвету у другі, як праз дзверы ў суседні пакой». І Мараш расказаў, як праз такі праход у пячоры Інавіі ён патрапіў у наш сусвет. А каб з ім нічога кепскага не здарылася, прыхапіў чарадзейны крышталь, які бараніў Інавію. Чароўныя дзверы расчыніліся, і ён апынуўся на гарышчы нейкай вясковай хаты. Хадзіў паміж рэчаў, кранаў іх, і нічога страшнага не было. Зусім пасмялеў, і хутка яму стала цікава, а што там, звонку? Акенца было высокім, Мараш ускараскаўся на нейкія рэчы, і тут з грукатам паляцеў уніз. Пачуў, што нехта ступатам падымаецца на гарышча, скочыў і кінуўся наўцёкі. Праз момант Мараш быў ужо ў пячоры сваёй Інавіі і хуценька зачыніў за сабой чароўныя дзверы. Ды вось бяда! Там, на гарышчы, дзе ён грымнуўся, упусціў чарадзейны крышталь, які бараніў Інавію ад злосных раслінаў, ганараў. І вось давялося чакаць доўгіх 25 гадоў, пакуль сусветы зноў наблізіліся. Мараш вырашыў вярнуцца і знайсці згублены чарадзейны крышталь, бо без крышталю Інавія проста знікне. Хлопчык прыхапіў з сабой ганара. Адзін ганар бясшкодны, але ён дапаможа ў пошуках, задрыжыць, калі побач будзе крышталь. Гэтым разам чароўныя дзверы адчыніліся ў пакоі Светкі. Так дзеці пазнаёміліся. І дзяўчынка са сваім сябрам Віцем вызваліся дапамагчы Марашу адшукаць чарадзейны крышталь. Спачатку Міхась толькі дзівіўся, слухаючы малога. Калі ж той пачаў распавядаць, як згубіў чарадзейны крышталь на гарышчы вясковай хаты, насцярожыўся. Вох, дык раней мы жылі ў той самай хаце, пра якую ты, Мараш, расказваў.
бацька каменьчык знайшоў, прыхаваў ад чужых вачэй. Пазней перадаў мне яго ў спадчыну і сказаў: «Беражы яго, сынку, бо ён чарадзейны». Мусіць, ваш бацька зразумеў, што ён злых людзей пазначае, трасе іх за яго, здагадаўся Вітька. Дык гэта з-за крышталя трасе тут усіх мясцовых герояў. Мы прывязлі яго з сабой, калі перасяліліся. І пачалося. Ды толькі не збярог я крышталь, згубіў, як сюды пераехалі. А ён, аказваецца, быў зусім блізка, праз дарогу, у цёткі Ганны. Ну, не хвалюйся, малеча, супакоіў Міхась Мараша. Дабудзем мы твой каменьчык, бо вельмі ж мне шкада тваю Інавію. Міхась з дзецьмі накіраваліся да двара цёткі Ганны. Дзядзька загадаў малым схавацца, а сам пастукаў у акно. «Цётка Ганна, гэта я, Міхась!» Варухнулася фіранка. Потым бразнула клямка. «Заходзь!» Цётка Ганна нават войкнуць не паспела, як у сенцы гарохам заскочылі трое малых. «Ну, вы шукайце, а я з цётачкай пакуль пагутару», – сказаў Міхась. «Прызнавайцеся, цётка Ганна, куды вы яго падзелі?» «Што падзела?» «Празрысты камень з маланкай унутры. І калі толькі паспелі яго сцягнуць, не разумею. Мусіць, як мы рэчы пры пераездзе разгружалі. Памятаю, вы ўвесь час побач круціліся. І яшчэ ўсе дзівіліся тады, што вас ад нечага трэсці пачало. Нічога не ведаю, нічога не бачыла». І цётка Ганна упарта адмаўлялася. «Як толькі вы аддасцё нам крышталь, хвароба трасца ад вас адступіцца», – працягваў Міхась. «Не тлумі галавы, няма ў мяне ніякага крышталя». «Ён тут!» – данесліся з суседняга памяшкання ўзрадаваныя воклічы дзяцей. «Недзе ўнізе!» І Мараш паказваў на падлогу. «Вы мне яшчэ ўсю хату разбярыце! Няма там нічога, кажу ж!» – злавалася цётка Ганна. Але Ганар паказваў менавіта туды. Драпежная расліна моцна трымцела ў сваёй скрыначцы. Цётка Ганна выхапіла скрынку з рук Мараша, збіраючыся разбіць яе. «Я на вашу прыладу управу зна!» І змоўкла на паўслове. Ганар учапіўся ёй у палец сваімі атрутнымі зубкамі-калючкамі. Момант, і ні рукі, ні ногі болей не слухаліся цёткі Ганны. Добра, што Міхась паспеў падхапіць яе. Міхась пасадзіў небараку на канапу, а Ганар мёртвай хваткай трымаўся за яе палец. «Яго трэба зняць», – сказаў Мараш. «Іначай яна не адчуняе, пакуль Ганар не загіне. А гэта яшчэ 3 дні чакаць». «Я ведаю», – здагадалася Светка. «Трэба падняць ёй руку, тады Ганару давядзецца адвярнуцца ад крышталя, і ён выпусціць палец». Сапраўды, як толькі цётчына рука апынулася ўгары, засталося толькі падставіць скрыначку і падхапіць Ганар. «Не трэба разбіраць падлогу. Праверым падвал», – прапанаваў Міхась. «Відаць, цётка там схавала крышталь».
сышлі па сходах. Цёмна. Міхась запаліў ліхтарык, але там нічога акрамя слоікаў не было. Нічога не разумею, разгубіўся Мараш. Ганар паказваў сюды. Чакай. Міхась уважліва назіраў за раслінай. Дзядзька зняў адзін са слоікаў, аднёс у бок, і Ганар адразу ж затрымцеў. Міхась радасна заўсміхаўся. Ну і хітруха наша цётачка. Закатала чарадзейны крышталь у варэнне. А ну, хадзем. Все хуценька выбраліся з падвала, знайшлі на кухні вялікую міску і асцярожна вывалілі ў яе варэнне. Нешта грымнула ў дно міскі. Вось ён, наш чарадзейны крышталь, наша выратаванне. Мы ўсё ж яго знайшлі. Ой-ёечкі, і ў Светкі, і ў Вітьку, і нават у дзядзькі Міхася на вачах заблішчэлі слёзы. 25 гадоў я чакаў гэтага моманту, сказаў Мараш. 25 гадоў не мог глядзець у вочы блізкім. Без вас нічога б не атрымалася. Дзякуй вам. Гэта была вельмі кранальная сцэна. Але часу ў Мараша заставалася зусім мала, бо ўжо заўтра ў дзень дзверы, што звязваюць суседнія сусветы, зноў зачыняцца на многія гады. Таму трэба прыдумаць, як выбрацца з вёскі Падлесся. З-за невядомай хваробы трасы вёска была на каранціне, нікога не выпускалі. Як жа Светцы, Вітьку і Марашу удалося пакінуць вёску, якую ахоўвалі з усіх бакоў. А было вось як. Раніцай Міхась хуценька схадзіў да лекара і папрасіў дазволу на выезд з зоны каранціну. Лекар дазволіў без праблем, бо Міхась не быў носьбітам хваробы. Нават папрасіў яго па дарозе забраць лекі з гарадскога шпіталя. І службовую машыну выдзеліў. Усё складвалася цудоўна. Сябры, схаваныя ў кузаве, дамчалі да горада. І вось яны ўжо ў пакойчыку Светкі. Я ніколі цябе не забуду, Мараш, са слязьмі гаварыла дзяўчынка, бо за гэты час паспела пасябраваць з хлопчыкам. Мне таксама цяжка з вамі развітвацца, адказваў Мараш. У незнаёмым сусвеце я знайшоў вас, сябры мае. Дзякуй за дапамогу. Заставалася 5 хвілін да закрыцця дзвярэй. Сябры абняліся на развітанне. Тады Мараш падышоў да кута і паклаў на сцены рукі. Тыя паслухмяна рассунуліся. Мараш зрабіў крок наперад, ён вяртаўся дадому, сціскаючы ў руцэ чароўны крышталь. Калі сцены сышліся, Светка раптам крыкнула: «Аёечкі, Вітька, ён жа забыў сваё адзенне, у якім прыбыў сюды!» І, выхапіўшы шафы скрутак, пабегла да кута. Толькі паспець дакранулася далонямі да сцен, і яны паддаліся. Дзяўчынка ўскочыла ў праём і гукнула: «Мараш, стой!» У Вітькі па спіне прабег халадок. Праём ужо звузіўся,
А Светкі не было, яна не вярталася назад. І хлопчык, заплюшчыўшы вочы, кінуўся ў вузкую шчыліну за Светкай. Ён з жахам назіраў, як дзверы наглуха сышліся за ім. Усё, шляху назад няма. Дзе ж апынуліся Светка з Вітькам? Якія прыгоды чакалі дзяцей? І самае галоўнае, ці змогуць яны вярнуцца дадому? Всё гэта вы даведаецеся, калі цалкам прачытаеце кнігу «Чарадзейны крышталь». Таму гэта не канец. Гэта былі казачкі. Казачкі з альтаначкі. А я развітваюся з вами. До новых казачных сустрэч!